У Смаргонскім гісторыка-краязнаўчым музеі адкрылася выстава «Шляхі творчасці» у гонар 80-годдзя нашага земляка, знакамітага скульптара Уладзіміра Церабуна. Уладзімір Церабун – выбітны скульптар, графік і мастак, заслужаны дзеяч мастацтва ў Беларусі, ганаровы грамадзянін Смаргоні. Ён зрабіў значны ўнёсак у беларускае выяўленчае мастацтва, і апора яго творчасці заўжды была Смаргоншчына, пра якую ён гаварыў з асаблівай цеплынёй. У дзень адкрыцця выставы ў гонар яго 80-годдзя у музеі сабраліся сябры, калегі, землякі і проста прыхільнікі таленту Уладзіміра Васильевича Церабуна. Смаргонскім гісторыка-краязнаўчым музей распачынае дзейнічаць выстава, прысвечана знакамітаму чалавеку для Смаргоні і ўвогуле для ўсей Беларусі, заслужанаму дзеячу мастацтва ў Рэспублікі Беларусь, ганароваму грамадзяніну горада Смаргоні Церабуну Уладзіміру Васильевичу. Менавіта на гэтым тыдні успомнілася б яму 80 год з дня яго народзіну. Па гэтаму музей падрыхтаваў такую юбілейную выставу, якой прадстаўлены тыя багатыя скарбніцы, то, што нам калісьці перадаў Уладзімір Васильевич у музейную спадчыну, тое, што калісьці было набыта ў фонды Смаргонскага музея. І, на жаль, сёння Уладзіміра Васильевича з намі ўжо няма ў жывых, але гэта дань памяці гэтаму таленавітаму чалавеку, які вельмі шмат зрабіў як для нашага горада і многіх іншых, як і Гродна, і Мінск. Але для нашай Смаргоні, якую спадчыну, гэта адзін із аўтараў мемарыяльнага комплекса, прысвечаны падзеям Першай сусветнай. Мядзежая акадэмія, акадэмік, які ўпрыгожвае сёння гарадскі парк, шмат мемарыяльных дошак. Гэта ўсё спадчына Уладзіміра Васильевича. Пагэтаму тая спадчына, якую сёння павінны мы захоўваць і перадаваць нашым нашчадкам. За 50 гадоў творчай дзейнасці Уладзімір Васильевич паспеў стварыць шмат цудоўных работ, многія з якіх захоўваюцца ў шматлікіх музейных фондах Беларусі і за мяжой. Таму можна сказаць, што выстава ў музеі даволі сціплая, аднак яна адлюстроўвае шматграннасць Уладзіміра Васильевича. Тут ёсць яго працы з гліны і дрэва, малюнкі і эскізы. Таксама ў экспазіцыі Смаргонскага музея можна ўбачыць яго асабістыя рэчы, фотаздымкі, работы і кнігі. Выстава будзе працаваць на працягу наступнага месяца па 7 мая з аўторка па нядзелю. Усіх жадаючых будзем сардэчна вітаць у Смаргонскім музеі.